Опера «Травіата» была створана Джузеппе Вердзі ў сярэдзіне 19 стагоддзя паводле твора Аляксандра Дзюма сына «Дама з камеліямі», але яна застаецца актуальнай і ў наш час. Мы немножко не то что ругаемся, каждый борется за свою идею. Виолетта борется за свою любовь, Жермон борется за честь, достоинство своей семьи и своего сына. Алена Золава ў ролі Віялеты, Аляксандр Міхнюк у асобе закаханага ў яе Альфреда. Аднак важнае месца ў гэтай гісторыі грае грамадскасць, асяроддзе, у якім жывуць галоўныя героі, таму вялікая адказнасць на хоры, які з'яўляецца з першых хвілін на сцэне, ўжо на балі у Флоры. Он такой игровой спектакль, он такой легкий, это один из тех спектаклей, который он не очень тяжелый для хора, но очень такой техничный, очень такой выразительный. Такой, поскольку это толпа, которая гуляет, пьет, любит, веселится, и, ну, вот такая роль хора. Потом в конце, уже ближе к концу, они, конечно, очень, очень сочувствуют Травиате. Народны артыст Беларусі Уладзімір Пятроў сёлета адзначае не толькі 65гадовы юбілей, але і 35 год творчай дзейнасці. На сцэне Вялікага адны з лепшых яго работ у спектаклях «Князь Ігар», «Царская нявеста», «Мадам Батэрфляй», «Пікавая дама» і, вядома, вобраз бацькі галоўнага героя Жоржа Жэрмона ў «Травіяце». «Травиату» я побольше пел, конечно. Вот, «Травиату». Вот. Но тоже, понимаете, когда ты говоришь, что это я уже так, и это тебе и голос не прощает. То есть нужно постоянно держать форму, нужно заниматься каждый день. Изучать себя, как бы, какие-то есть нюансы подхода к ролям, впевать. Поэтому это процесс постоянный. Некаторыя лічаць, што прататыпамі галоўных герояў «Травіяты» з'яўляюцца вядомая французская куртызанка Мары Дюплесі, закаханы ў яе Дзюма сын і незадаволены гэтым Аляксандр Дзюма бацька. Гэта робіць спектакль, забаронены ў свой час на працягу 4 год праз амаральнасць, асабліва цікавым у наш час.